Євангеліє паводле Марка, раздел 1. Пачатак Євангелія Ісуса Христа, Сина Божага. Як написано в Ісаї пророка: «Вось жа, я посилаю анёла майго перад абліччам тваім, які пригатує дорогу твою перад табой». Голос того, хто кліче в пустыні: «Приготуйте дорогу Господу, простуйте стежки Йому». З'явився Ян у пустыні, хрестячи, обвящаючи хрост навертання дзеля адпушчэння грахоў. І прыходзіла да яго ўся краіна юдэйская, і ўсе ерусалімцы, і вызнаючы грахі свае, былі ім хрещаны ў рацэ Ярдан. Ян жа быў апрануты ў верблюджы волас, ды падпяразаны скураной дзяжкай па сваіх сцёгнах, і еў саранчу і дзікі мёд. І навучаў ён, кажучы: «Ідзе за мной дужэйшы за мяне, якому я не варты, пакланіўшыся, развязаць рамень пасталоў яго. Я хрышчу вас вадой, а ён будзе хрысціць вас Духам Святым». І сталася, у тыя дні прыйшоў Ісус з Назарэта Галілейскага і быў ахрышчаны Янам у Ярдане. І як толькі выходзіў з вады, убачыў адкрытыя нябёсы, ды духа, як голуба, што сыходзіў на яго. І азваўся голас з неба: «Ты сын мой улюбёны, упадабаў я цябе». І зараз вядзе яго дух у пустыню. І ён прабыў у пустыні 40 дзён, і выпрабоўваўся шатанам, і жыў побач са звярамі, і анёлы паслугавалі яму. А пасля таго, як Ян быў узяты, прыбыў Ісус у Галілею, прапаведаючы добрую вестку валадарства Божага і кажучы: «Споўніўся час, і наблізілася валадарства Божае. Навярніцеся і верце Евангеллю». І, праходзячы каля мора Галілейскага, убачыў Сымона і брата яго Андрэя, што закідалі сеткі ў мора, бо былі яны рыбаловамі. І сказаў ім Ісус: «Ідзіце за мной, і я зраблю вас лаўцамі людзей». І адразу, пакінуўшы сеткі свае, яны пайшлі за ім следам. І, адышоўшыся адтуль недалёка, убачыў Якуба Зебедзеева і Яна, брата яго, калі яны парадкавалі сеткі свае ў лодцы. І зараз паклікаў іх, і яны, пакінуўшы ў лодцы бацьку свайго Зебедзея з нанятымі работнікамі, пайшлі за ім. І ўваходзяць у Кафарнаум, і адразу ў суботу, увайшоўшы ў сінагогу, стаў навучаць. І ўсе дзівіліся з яго навукі, бо вучыў іх як той, хто мае ўладу, а не як кніжнікі. І акурат у сінагозе быў чалавек, апанаваны духам нячыстым, і крычаў, кажучы: «Што табе да нас, Ісус з Назарэта? Прыйшоў загубіць нас? Ведаю, хто ты, святы Божы». Але прыгразіў яму Ісус, кажучы: «Замаўчы і выйдзі з яго». І нячысты дух, скалануўшы яго і крычучы моцным голасам, выйшаў з яго. І задзівіліся ўсе, ды пыталіся адзін аднаго, кажучы: «Што гэта такое? Ды што за навука гэта новая з уладаю, што загадвае нячыстым духам, і яны слухаюцца яго?» І хутка разышлася чутка пра яго па ўсёй галілейскай краіне. І адразу, выйшаўшы з сінагогі, прыбылі з Якубам і Янам у дом Сымона і Андрэя. Цешча ж Сымона ляжала ў гарачцы, і адразу кажуць яму пра яе. І падышоўшы, Ісус падняў яе, узяўшы за руку,
і адразу пакінула яе гарачка, і яна паслугавала ім. А калі сонца ўжо зайшло і настаў вечар, прыносілі да яго ўсіх нямоглых і апанаваных дэманамі. І так увесь горад сабраўся перад дзвярамі. І аздаравіў многіх, якіх розныя хваробы мучылі, і многіх дэманаў выгнаў, ды не дазваляў дэманам гаварыць, што яны ведалі яго. І досвідкам, вельмі рана ўстаўшы, выйшаў і падаўся ў пустыннае месца, і там маліўся. Сымон жа, ды тыя, што з ім былі, пайшлі за ім. І калі знайшлі яго, кажуць яму: «Усе цябе шукаюць». А ён кажа ім: «Пойдзем у бліжэйшыя паселішчы, каб і там вясціць, бо я дзеля таго прыйшоў». Ды навучаў у сінагогах па ўсёй Галілеі і выганяў дэманаў. І прыступіўся да яго пракажоны і маліў яго, упаўшы на калені, кажучы яму: «Калі хочаш, можаш мяне ачысціць». Ісус пашкадаваў яго і, працягнуўшы руку сваю, дакрануўся да яго і гаворыць яму: «Хачу, будзь ачышчаны». І калі ён сказаў, адразу сышла з яго праказа, і ён ачысціўся. І, пагразіўшы яму, адправіў яго адразу, кажучы: «Глядзі, нікому нічога не кажы, але ідзі, пакажыся святару і за ачышчэнне сваё складзі ахвяру, як загадаў Майсей на сведчанне ім». Але ён, адышоўшы, пачаў шмат распавядаць ды шырыць слаўную чутку так, што ўжо ён не мог адкрыта пайсці ў горад, але быў звонку ў бязлюдных мясцінах. І адусюль сыходзіліся да яго. Хвала Хрысту за ўсё! Хвала Хрысту за Беларусь!